Пам-пам-пам. Відзік. У сакавіку месяцы NVIDIA показала сваю новую тэхналогію DLSS 5 і сабрала 84% дызлайкаў антипадабаек пад уласным прэзентацыйным ролікам. Самы папулярны каментар пад тым ролікам гучаў прыкладна так: цяпер твая гульня можа выглядаць як карцінкі з нейрасеткі. Падабаек ён набраў больш, чым уласна сам ролік ад NVIDIA. У ліпені ўжо кампанія прыехала ў Лос-Анджелес на штогадовую канферэнцыю SIGGRAPH. Гэта такая канферэнцыя, якая прысвечана камп'ютарнай графіцы, і цэлую гадзіну NVIDIA там расказвала пра DLSS 5, пра штучны інтэлект у працы рознай з графікай у тым ліку. І гэта ўжо быў, зразумела, не анонс, гэта быў разбор палётаў пасля мінулай няўдалай прэзентацыі. Для пачатку, што агулам такое DLSS, калі вы жылі апошнія 10 гадоў, не 10, пачакай, 8 гадоў, калі вы апошнія 8 гадоў жылі пад каменем, то DLSS гэта такая тэхналогія ад NVIDIA, якая дапамагае відэакарце маляваць гульнявую карцінку не цалкам сумленна, а часткова дамалёўваючы яе сіламі нейрасеткі. Гульня рэндэрыць меншую раздзяляльнасць, нейрасетка дацягвае яе да мэтавай, да патрэбнай, якая стаіць у наладах карыстальніка. І тэарэтычна ты атрымліваеш больш кадраў у секунду пры якасным відарысе і высокай раздзяляльнасці. Такая штука існуе з 2018 года, здаецца, працуе добра і даўно ўжо нікога агулам не абурае. DLSS 5 показаны ў сакавіку на GTC, дзесьці у мяне тут было відэа пра гэтую тэхналогію. Ён, наадварот, выклікаў некаторыя пытаннічкі, таму што ён рабіў прынцыпова іншае. Ён не дацягваў раздзяляльнасць, ён перамалёўваў знешні выгляд ужо гатовага кадра, каб той выглядаў больш фотарэалістычна. Джэнсен Хуанг, кіраўнік NVIDIA, назваў гэтую тэхналогію, гэтай DLSS 5, не іначай як GPT-момантам для графікі. Гульнявая супольнасць назвала гэта інакш. Цэнзуру, пэўна, не будзем парушаць, але менавіта таму у ліпені кампаніі спатрэбілася прыкладна гадзінку тлумачыць, што ж яны насамрэч хацелі прадэманстраваць. На GTC показалі ролик з вось гэтых рэальных гульняў, з Resident Evil Requiem, са Starfield, з Hogwarts Legacy і з уключаным і выключаным гэтым DLSS 5. І праблема тут была не толькі ў святле і не толькі ў тэкстурах. Праблема была яшчэ і ў тварах. Персанажы пасля DLSS 5 сталі такімі больш гладкімі, правільнымі, нейкімі ліслівейшымі, збыт сэксуалізаванымі, як мне падаецца, і больш падобнымі да таго, што я ў інтэрнэце навучыўся пазнаваць неяк з паўпогляду насамрэч. Найбольш дасталася Грэйс Эшкрафт, вось гэтай гераіне з Resident Evil Requiem. Зразумела, яна ў арыгінале выглядае, мякка кажучы, не вельмі. Верагодна, гэта была такая задумка аўтараў, але пасля апрацоўкі яна выглядаць стала яшчэ, як на мой густ, горш. Вось, і Леон Кеннеді, ён таксама, можете заўважыць, які стаў прыгажунчык, калі ўключаеш DLSS 5. З'яўляецца нейкае дзіўнае асвятленне на яго твары, нібыта на яго там нейкім такім сцэнічным светам хтосьці падсвечвае, і валасы ў яго падсвечваюцца. Ну, карацей, хапала у крытыкаў усялякіх аргументаў па тым, што робіцца з гэтымі гульнявымі тварамі, якіх людзі да якіх прызвычаліся, якія любяць. Рэакцыя была ва ўсіх маланкавая, ніхто не цырымоніўся. Тэхналогію назвалі такім фільтрам ясіфікацыі. Гэта так называюць, калі нейрасетка робіць з чалавека вокладку нейкага глянцавага часопіса, сціраючы ўсё, што рабіла яго
яго самім сабой. Мастачка Карла Ортис напісала, што гэта непаважліва да свядомай мастацкай задумы распрацоўшчыкаў, і калі б студыя хацела гіперрэалізма, яна б яго і зрабіла. Студыя New Blood, аўтары гульні Dusk, выказаліся карацей і зусім не для сямейнага эфіру, а хлопцы з Digital Foundry, якія выпусцілі спярша захопленае відэа пра гэтую тэхналогію, атрымалі пагрозы нават забойствам. Гэта ўжо было, канешне, too much, але бачыце, у інтэрнэце не можа быць нейкага прамежкавага варыянта, нейкай сярэдзіны. Заўсёды мусіць быць нейкая максімальная палярызацыя, правыя, левыя, вар'яты, адэкватных таксама няма. Ёсць толькі вар'яты, але з іншага боку. Вось, і ў гэтым вялікая бяда цяперашняга інтэрнэта, цяперашніх людзей, як мне падаецца, агулам. Нешта мы надта сталі палярызаванымі. Вось, Хуанг у адказ заявіў журналістам, што крытыкі цалкам памыляюцца, бо DLSS 5 гэта не постапрацоўка кадра, а генератыўны кантроль на ўзроўні геаметрыі. Праз некалькі тыдняў у падкасці Лекса Фрыдмана ён ужо гаварыў, што крыху мягчэй гаварыў і прызнаваў, што сам не любіць усялякага нейраслопа. Але агулам за 4 месяцы кампанія прайшла ўсе стадыі прыняцця і прыехала на Сіграф з цалкам навюткай прэзентацыяй. Да Хуанга з вось гэтай яго словамі пра тое, што тут геаметрыя нібыта не мяняецца у гэтых кадрах. Тут былі прэтэнзіі якраз вось, да прыкладу, да гэтага кадра. Шкада, хутчэй за ўсё вам так добра не будзе гэта ўсё бачна. І пад рукой у мяне Digital Foundry спасылкі няма. Але карацей, у гэтага персанажа апынулася, што валасы, карацей, вось гэта яго як-то падстрыжаная частка, пераход ад лысага да валасатага, ён апынуўся ніжэй на згенераванай ужо вось гэтай версіі з DLSS 5.0, чым ён быў насамрэч. То бок, вось тут у яго ёсць гэты пераход, а зправа, калі прыгледзіцца, то гэтага пераходу агулам няма, у яго там ёсць валасы, чаго ў арыгінальнай мадэлі не было. І тое, што Хуанг заявіў пра тое, што мы падтрымліваем гэта ўсё на ўзроўні геаметрыі робіцца, то бок задума гульнявая ніяк не мяняецца, персанажы ніяк не мяняюцца, гэта у гэта ніхто не паверыў у гэта ўсё. Вось, на прэзентацыі Сіграфа Эдвард Лю, дырэктар даследаванняў прыкладнога глыбокага навучання і чалавек, які DLSS уласна і зрабіў, усё за гэта ўсё аддуваўся, і пачаў ён не з нейкага дэма, а з тлумачэння агулам логікі, як усё гэта працуе. Звычайны рэндэр будуе кадр ад відавочных першасных прынцыпаў. Мастак стварыў сцэну, фізіка ўсё пасчытала, палічыла, як мусіць усё працаваць, як святло па гэтай сцэне павінна скакаць. Камера паставіла, рэжысёр паставіў кадр, і кожны піксель знаходзіцца там, дзе ён мусіць быць, бо нехта вырашыў, што ён там мусіць быць. Генератыўныя мадэлі, яны працуюць крыху іначай. Яны падыходзяць з іншага боку, нагледзеўшыся на нейкія здымкі з рэальнага свету, яны ведаюць, як святло там можа рассейвацца па скуры, у паўценях, як могуць свяціцца валасы, калі яны знаходзяцца супраць сонца. Але такія нейрасеткі, яны марудныя, яны вялізныя, і яны робяць, што хочуць. Падаеш адзін і той жа промпт на ўваход, атрымаеш кожны раз зусім розны выхад. Гэта агулам непрадказальна. Ідэя DLSS 5 узяць абодва падыходы і размеркаваць ролі. Рэндэр вызначае, які сусвет знаходзіцца перад намі, а і генерацыя дадае яму вонкавай прыгажосці. Галоўны тэхнічны трук у тым, чым агулам мадэль кіруецца, як нам там патлумачыў Лю падчас сваёй прэзентацыі. І гэта не нейкі тэкставы промпт, зразумела ж, і не нейкая рэферэнсная карцінка, а менавіта той самы кадр, які гульня толькі што адмалявала. Плюс нейкія ўнутраныя буферы, калі атрымаецца гэта знайсці.
Вось прыкладна тут зараз будзе крыху больш намалёвана, што нібыта гэтая мадэль бярэ ў разлік, калі будуе гэтую сцэну, інфармацыю пра гэтую сцэну, калі яе упрыгожвае, упрыгожвае. Вось, то бок нейкія ўсялякія альбеда, нейкія нармалі паверхняў, нейкія даныя пра асвятленне, нібыта ўсё гэта счытваецца, не проста адзін відарыс падаецца кадр, які мы з вами таксама видим і бачыць нейрасетка, а вось менавіта уся гэта інфармацыя падаецца у гэтую нейрамадэль, і яна ўжо з ёй робіць прыгажосць. То бок не толькі вынік, які мы з вами таксама бачым. Прывёў Лю сам прыклад, калі у героя на твары ёсць шнар, зразумела ж, гэты шнар не мусіць знікнуць. Ён, калі палепшыцца шэйдынг нейкі на скуры, відочнасць гэтай скуры стане лепшай, шнар павінен заставацца там, дзе ён ёсць, таму што юзер геймер у іншым выпадку ва ўсю гэтую тэхналогію не паверыць. Далей Лю сумленна пералічыў тыя праблемы, якія давялося вырашыць інжынерам падчас працы над гэтай тэхналогіяй, і кожная з іх павінна тлумачыць, чаму гэта не проста нейкі варыянт наклалі нейрафільтр, да чаго мы з вами, я прынамсі дайшоў, калі разбіраў гэтую тэму, калі толькі гэта ўсё прадэманстравалі. Першая праблема тая самая захаванасць мастацкай задумкі, дзеля якой і патрэбныя ўсялякія вось гэтыя буферы рухавіка, усе гэтыя даныя, якія перадаюцца нейрамадэлі. Другая праблема — гэта стабільнасць па часе. Звычайныя відэагенератары думаюць нейкімі пачкамі кадраў, глядзяць наперад, глядзяць назад, і толькі потым выдаюць нейкі вынік, дамалёўваюць нейкі кадр, базуючыся на вось гэтых папярэдніку і будучым кадры. Гульня так зрабіць не можа, яна мусіць адказваць на націск кнопкі ў гульца непасрэдна, прыкладна непасрэдна, неадкладна ў той момант, калі ён зрабіў гэты націск, працаваць з цяперашнім кадрам, які ў яе будзе на экране бліжэйшыя 16 мілісекунд. І тут кампанію NVIDIA выратавалі вектары руху. Гэта такія службовыя даныя пра тое, што куды рухаецца ў кадры, якія там умоўна групы пікселяў, куды будуць перамяшчацца. І DLSS выкарыстоўвае гэтыя вектары руху з першага дня свайго існавання, таму яны ўжо былі, і іх ужо нібыта перадаюць унутр гэтай мадэлькі, каб яна таксама разумела, дзе што трэба будзе выбудаваць. Мадэлі такім чынам не трэба самой неяк здагадвацца пра рух, і таму яна працуе сумленна, кадр у кадр, без зазірання ў будучыню, без зазірання ў мінулае і без нейкага мігцення тэкстур. Трэцяя праблема, з якой сутыкнуліся, гэта хуткасць. Кадр у 4К раздзяляльнасці, гэта 8,5 мільёнаў пікселяў, і пры 60 кадрах у секунду у цябе ёсць, як я ўжо сказаў, только 16 мілісекунд умоўна, каб гэта ўсё яшчэ было больш-менш стабільна на ўсё, каб з гэтым кадрам папрацаваць, паспець, каб яго размаляваць, каб аддаць карыстальніку, ён 16 мілісекунд будзе на яго углядацца. Таму вялікую нейрамадэль, нейкую вялікую навучаную на вялікіх аб'ёмах відэа і фота нейкіх даных, яе дыстылявалі, сціснулі ў маленькую, якая умее толькі адну адзіную рэч. Як сказаў Лю, гэта ўжо не генеральная, генератыўная, General, карацей, мадэль. Яна ўжо не можа рабіць смешныя ролікі з коцікамі, не умее такого генерировать, затое змяшчаецца ў вось гэты 16 мілісекундны бюджэт кадра і працуе нібыта ўсё гэта на адной відэакарце побач з асноўнай гульнёй. Потым на сцэну выйшаў, дарэчы, ён ужо выйшаў, так, ён ужо выйшаў, мы прынамсі тут і знаходзімся. Выйшаў такі мастак на імя з NVIDIA, крэатыўны мастак на імя Га,
і пачаўся блок, дзеля якога, падазраю, увесь гэты кейноут і рабіўся. Гэта дэманстрацыя таго кантролю, які распрацоўшчыкі будуць мець над гэтай тэхналогіяй пры распрацоўцы гульняў, пры наладах, усталёўцы нейкіх наладаў гэтай гульні. Спярша га запэўніў, што геаметрыю зноўку ж DLSS 5 не чапае наогул, персанаж застаецца тым самым персанажам, проста атрымлівае лепшыя нейкія кантактныя ценні, лепшае нейкае рассеиванне святла у вушах ягоных. Ён зрабіў на гэта таксама нейкі акцэнт, калі расказваў. Тут з гэтым цяжка у гэта цяжка паверыць, таму што тое, што мы бачылі на першапачатковай прэзентацыі, яно якраз такі дэманстравала, што нейрасетка штосьці можа дамалёўваць. Яна для гэтага і ёсць, каб штосьці дамалёўваць, але яна можа дамалёўваць штосьці лішняе, чаго ў арыгінальнага персанажа не было, як у выпадку з гэтым старфілдаўскім касманаўтам, шахцёрам, у якога там з'явіліся валасы там, дзе іх не мусіла быць. Вось, і гэта такая праблемка, у якую цяжка пакуль што паверыць. Трэба чакаць рэлізу. Карацей, ён яшчэ расказаў пра кантролеры, якія знаходзяцца вось тут злева ад вось гэтага персанажа. І апынулася, што нейрамадэляў тут крыху больш, чым першапачаткова планавалася. Іх тут будзе 3 штукі ABC, і яны навучаныя па-рознаму на нейкіх розных датасетах, і з розным апетытам да рэсурсаў яны будуць працаваць. Распрацоўшчык не прывязаны да нейкай адной адзінай мадэлі ва ўсёй гульні. Ён можа ўзяць адну мадэль на нейкую гульнявую бітву, на нейкі экшон, і ўзяць іншую мадэль на нейкую зрэжысаваную да гэтага кат-сцэну. Ёсць 2 глобальныя паўзункі. Адзін адказвае за вось такія дробныя дэталі, другі менавіта за святло і колер. Ёсць аўтаматычныя маскі ад самой мадэлі, якая мусіць разумець семантыку кадра, якая мусіць разумець, што перад ёй знаходзіцца нейкі персанаж, што вось у яго на галаве нейкі галаўны убор, які закрывае часткова твар яму. І вось гэтыя аўтаматычныя маскі, іх можна будзе абіраць і ўжо канкрэтна працаваць з канкрэтнай маскай, да канкрэтнай маскі прыкладваць нейкі канкрэтную нейрамадэль і канкрэтныя эфекты, якія ты хочаш ад гэтай мадэлі атрымаць. Кожная маска са сваімі кантроламі, для кожнай яны працуюць асобна, гэтыя кантролы. Усё астатняе застаецца тым часам, як было задумана першапачаткова. Завяршыў Лю і не га ўжо сышоў. Лю, карацей, завяршаў гэтую прэзентацыю такім тэзісам. Ён расклаў увесь штучны інтэлект у рэндэрынгу на 3 катэгорыі, і гэтыя катэгорыі, як яны агулам у гульнях выкарыстоўваецца. Першае — гэта рэканструкцыя, тое, што мы ўжо бачылі ў арыгінальным DLSS, аднаўленне ідэальнай карцінкі, якую даў бы рэндэр без нейкіх абмежаванняў. Тут жыве ўвесь цяперашні DLSS. Другая — гэта апраксімацыя функцый. Это такія маленькія сеткі замест дарагіх нейкіх разлікаў, якія там працуюць з чымсьці накшталт нейронных матэрыялаў. І трэцяе прымяненне — гэта вось тая новая генерацыя, дзе эталонам, з якім звяраюць вынік, становіцца ўжо не як было б у ідэальным рэндэры, а вось гэтая мастацкая задумка аўтара. З гэтага вынікае наступная рэч, якую варта, пэўна, заўважыць асобна. Гістарычна якасць гульнявой карцінкі расла праз рэндэр, праз фізіку, больш прамянёў, больш палігонаў, больш тлустыя цудоўныя тэкстуры намаляваныя. DLSS 5 дадае да гэтага другі рычаг, другое паскарэнне. Гэта рост ужо самой мадэлі, прычым нават без павелічэння нейкіх памераў гэтай нейрамадэлі. Гэта мусяць быць нейкія лепшыя трэніровачныя даныя, нейкія лепшыя функцыі, якія будуць пісацца на баку NVIDIA і якія дададуць агулам, усё гэта дадасць нібыта лепшую фотарэалістычную карцінку ў гульні.
Прытым кажа, што гэта лічы, што будзе амаль бясплатна, без удзелу тых, хто гэту гульню зрабіў, і асабліва не запавольваючы відэакартку. Хаця варта агучыць, што на кейноуце ўсё ж такі не сказалі, самае важнае, не сказалі, колькі мільсекунд з гэтых 16 будзе адбіраць сабе мадэль, таму што 16 гэта час на бюджэт усяго кадра. У цябе ёсць 16 мілісекунд, каб падрыхтаваць новы кадр, каб яго гэтай нейрасеткай апрацаваць і аддаць карыстальніку. Колькі з гэтага бюджэта пацягне вось гэта праца нейрамадэлі, ёсць пытаннячкі. Не сказалі, колькі трэба будзе для гэтага ўсяго відэапамяці і на якіх менавіта картках гэта ўсё паедзе ў раздзяляльнасці прымальнай 4К пры прымальнай хуткасці кадраў. Афіцыйна вядома толькі, што рэліз DLSS 5, як ужо і было запланавана, здаецца, гэта быў першапачаткова казалі пра верасень 26 года, зараз кажуць проста восень 26 для RTX відэакартак 50 серыі, у мяне якраз 5070, будзе магчымасць гэта ўсё пратэсціраваць і ўжо падзяліцца нейкімі канкрэтнымі меркаваннямі. На борце ўсёй гэтай авантуры знаходзіцца, апроч NVIDIA, таксама распрацоўшчыкі з Bethesda, з Capcom і з Ubisoft, усе тыя, каго дэманстравалі ў самай першай прэзентацыі. І агулам, калі пад усім гэтым падводзіць нейкі вынік, шчыра скажу, гэта прэзентацыя была больш годнай за тую, з чаго ўсё пачалося. Гэта ўжо не проста пра тое, што распрацоўшчыкам дадуць паставіць магчымасць выбраць галку і атрымаць фотарэалізм у іх гульні, а гэта ўжо нешта такое сапраўды падобнае да нейкага інструменту з ручкамі. Нам больш, зразумела, не паказалі нейкіх кадраў з палявога прымянення тэхналогіі, ці то пабаяліся, ці то часу не хапіла, але хутчэй за ўсё пабаяліся. Цяжка не паверыць у добрыя намеры NVIDIA, але добра, будзем паглядзім, што атрымаецца. Вось, галоўнае пытанне, як гэта па выніку будзе працаваць у рэальнасці. І ці не атрымаем мы якога-небудзь думгая з бімба-вуснамі, па прыкладу той самай Ashcraft, таксама з бімба-вуснамі, якая стала проста непазнавальнай. Таму што фотарэалізм, пра які вось падчас свайго выступу гэты Лю і Гаяны літаральна праз сказ казалі пра фотарэалізм, новы ўзровень фотарэалізма, далёка не ва ўсіх гульнях патрэбны ўзровень перадавы фотарэалізм. І варта яшчэ прызнаць адно. Першы DLSS таксама сустракалі з падазрэннем. Маўляў, дамаляваныя пікселі, нейкае махлярства, гэта несапраўдная раздзяляльнасць, і скончылася ўсё тым, што без гэтага DLSS сёння практычна нічога не запускаюць ужо. Варта запускаць, канешне, у чымсьці націвным, але без DLSS ёсць такая бяда, што ўжо нічога і не запускаецца, таму што у іншым выпадку ты будзеш ці мірыцца з падзеннем сваёй прадукцыйнасці сваёй сістэмы, ці будзеш мірыцца з лесенкамі, усялякімі лесвічкамі, крывымі лініямі, рознымі іншымі артефактамі. Магчыма, з гэтай тэхналогіяй DLSS 5 будзе гэтаксама, а магчыма, што і не будзе, бо цяперашняе непрыманне ўсёй гэтай нейрасеткавай лухты, яно трымаецца не на тэхнічным нейкім скепсісе, а на нечым больш такім прынцыповым, гуманістычным, на нежаданні, каб генератыўная мадэль перарабляла творчую працу пасля таго, як аўтар паставіў свой апошні мазок. Мазок, здаецца, ставяць у лабараторыях, дзе прымаюць аналізы. Карацей, калі аўтар паставіў кропку, і фотарэалізм гэта адзін стыль з многіх, а не нейкая фінальная мэта, да якой усе гульні, я лічу, павінны імкнуцца. І на гэтай прэзентацыі нам тут яшчэ дэманструюць добра, на старой дэманстравалі хоць нейкую дынаміку, на цяперашняй прэзентацыі менавіта для распрацоўшчыкаў нам лічы, што ніякай дынамікі не дэманстравалі, як гэта ўсё будзе
працаваць у дынаміцы, вельмі цікава паглядзець, што з гэтага ўсяго атрымаецца. Вось. Усім прывітанне, гэта 78 выпуск Відзіка, за мікрафонам Віталь Аляхновіч. Сёння я адзін, Рудзі разам са мной няма, але мы вырашылі не адкладваць, запішуся я адзін, каб Відзікі больш-менш стабільна выходзіць, таму што сінхранізавацца старым дзядам за 37 гадоў гэта насамрэч цяжкавата. 78 выпуск Відзіка. Хачу падзякаваць за падтрымку сваіх патрыонаў, спонсараў, якія падтрымліваюць мяне на маім асабістым сайце і на патрыоне. Усіх пералічаных вы можаце бачыць у вось гэтым бягучым радку унізе экрана. А асабліва хачу падзякаваць тых, хто заносіць больш за ўсё. Гэта магнаты мова.хау, Дмітрый Суднік, Хімік 94, Алексей Гулеў, Алесь, Алексей, Яўген Барановскі, Мармоль, Іван Янчук, Вожык, Георгій Пугачоў, Алексей Адамович, Сергей Мухін, Александр Ціткоў, Алесь Кароза, Влад Саўченка, Александр Кашэўскі, Алексей Гомза і Райдер 13. Цяпер, дзякуючы, дарэчы, вашай падтрымцы, вось у мяне цяпер новенькі, такі цудоўненькі мікрафон Шур, але ён, канешне, зроблены якасна, скажем так. Спадзяюся, што і па гуку таксама для вас будзе больш прыемней мяне слухаць. Прынамсі, з таго, што я заўважыў, мне тут не трэба баяцца таго, што я упруся ў нейкую столю чырвоную вось гэтага запісу, і на запісе штосьці пачне дрыжэць, брыжэць, таму што з таго, што я бачу, як бы я не крычэў, мікрафон аўтаматычна падстройваецца да таго, каб у гэтую столю не ўперціся. Вось, кароткі адпачынак на падзякі, і цяпер можам рухацца далей. 31 раз з 32. Столькі разоў кампутары, які тэставаў Стыў Берг з Gamers Nexus, пры ўключэнні вітаў гаспадара рэкламай антывіруса McAfee. Пэўна, вы ўжо забыліся, што такі існуе. Я дык дакладна. Свежая Windows 11, нічога лішняга не ўсталявана было ад пачатку, чысты дыск. Адзінае, што чалавек зрабіў, гэта ўваткнуў у гэты камп'ютар свой новы манітор LG Ultra-Gir. І тупы кавалак шкла, які ў ідэальным свеце проста звычайна паказвае вам нейкія пікселі, раптам стаў каналам дастаўкі рэкламнага смецця на ваш працоўны стол. І пра тое, што дзірка, праз якую гэта агулам усё адбылося, прасфедравала гэтую дзірку уласна сама кампанія Microsoft і нават не LG. Што агулам адбылося? Усё, як звычайна, ў гэтым свеце пачынаецца з Reddit. Менавіта там на сабрэддзіце PC Master Race карыстальнік паскардзіўся, што пасля падключэння 3 манітораў LG Ultra-Gir у яго сістэме сама па сабе з'явілася праграма з назвай LG Monitor App Installer. Ён яе не ставіў, зразумела ж, ён яе ніякім чынам не шукаў, не спампоўваў, не загружаў. Яна проста прыехала разам з драйверам праз Windows Update і пасялілася ў аўтазапуску яго персанальнага камп'ютара. Далей гісторыю падхапіў такі папулярны на захадзе жалезны ютубер, не як жалезны чалавек, не як жалезны дрыващек, падхапіў Gamers Nexus. Яны купілі вось гэты манітор LG Ultra-Gir 34G900AB, які каштуе $1200, каб паўтарыць гэты эксперымент. Вядучы ўваткнуў манітор, і праз хвіліну пасля таго, як былі загружаны драйверы, у меню пуск сама з'явілася праграма LG App Installer. Пры кожнай наступнай загрузцы у правым ніжнім куце вылазіла вакенца з прапановай 30-дзённага бясплатнага трыялу праграмы антывіруса McAfee. Зрэдку замест яго паказвалі рэкламу уласнага нейкага софту LG, всякие праграмы, вось это LG Switch, Calibration Studio, Dual Controller і стрымінгавы сервіс LG Channels. Але ў пераважнай большасці выпадкаў гэта быў менавіта McAfee. І тут варта пагаварыць крыху пра дазволы. У краме Microsoft Store гэтая праграма існуе, LG Monitor App Installer, і яна
запытвае доступ да ўсіх сістэмных рэсурсаў і да інтэрнэту. Берг удакладняе, што фармальна пад гэтым парасонам знаходзіцца ўсё. Геалакацыя, даныя нейкія пра прыладу, пра онлайн-актыўнасць карыстальніка, пра кантакты, пра ўліковыя даныя і якія-небудзь транзакцыі, якія ты карыстальнік робіць праз гэты камп'ютар. То бок мы прайшлі шлях даволі хутка, на жаль, гэты шлях ад манітора, які проста паказвае пікселі, які ты купляеш за ўласныя грошы, да эншатыфіцыраванага манітора, які ведае, дзе ты знаходзішся і можа вылічыць цябе па IP-шніку. Цяпер як агулам гэта ўсё працуе з тэхнічнага боку, бо ён тут агулам галоўны, у Windows ёсць механізм пад назвай Hardware Support Apps. Калі спрасціць, гэта сістэма метаданных прылады, ты падлучаеш карацей жалеза, Windows чытае пашпарт гэтага жалеза, бачыць там нейкую прывязаную праграму, якую вытворца прывязаў, і ціха цягне гэтую праграму з Microsoft Store. Без нейкага запыту да цябе, без вакенца дазволіць ці адхіліць, без нейкага ніводнага паведамлення, карацей. Прычым гэта як бы не змова, гэта такая афіцыйная дакументацыя, пра гэта кажа Microsoft, сама папярэджвае распрацоўшчыкаў, што аўтаматычная ўсталёўка не паведамляе карыстальніку пра сябе, і некаторыя людзі могуць палічыць гэта заблытаным і раздражняльным, і паставіць вашай праграме могуць за гэта нізкую нейкую адзнаку ў Microsoft Store. Калі кагосьці агулам хвалююць нізкія адзнакі праграмаў у Microsoft Store. Гэта, шчыра кажучы, лепшая такая форма карпаратыўнага самаўсведамлення, самаўразумення тым, кім яны ёсць, тым, кім яны з'яўляюцца, тымі, кім яны з'яўляюцца насамрэч. Вось, шум расцёкся па ўсім інтэрнэце, і ў нейкі момант да размовы падключыўся Тім Свіні, не самы добры, скажем так, персанаж у сецевай, у гульнявой індустрыі, але менавіта ягоны допіс у соцсетках дацягнуўся да Павана Давалуры, гэта віцэ-прэзідэнт Microsoft па Windows і нейкіх прыладах на гэтай Windows. Той вымушаны быў адказаць публічна спачатку, што так, мы уважлівей на ўсё гэта паглядзім, а потым заявіў, што яны звязаліся з кампаніяй LG, і яна пагадзілася адключыць усплываючае вакенца з McAfee. Ён падзякаваў партнёрам за агульны кірунак на лепшы досвед для супольных іх кліентаў з Microsoft. Калі перакладваць з карпаратыўнай мовы на ўсім нам зразумелую чалавечую мову, то атрымалася, што адную рэкламу, што раздражняла вас найбольш і псавала нейкі наш імідж Windows, мы прыбралі, але механізм, які дазваляе ставіць вам на камп'ютары софт без вашай згоды, застаўся на месцы. Асобная песня, як рэагавала на ўсё гэта сама LG. Кампанія заявіла, што McAfee ніколі не ставіцца аўтаматычна і без відавочнай згоды карыстальніка, што праграма толькі прапаноўвае опцыю, што ў ЗША гэта агулам так абмежаваны нейкі па часе трыял, і што ніякіх асабістых даных праграма не збірае. Фармальна ўсё правільна. Сапраўды, па сутнасці LG старанна абараняецца ад абвінавачвання, якога ёй ніхто і не высоўваў. Пытанне было не пра тое, ці ставіце вы McAfee без згоды карыстальніка на яго камп'ютар, а чаму вы паставілі сваю рэкламную праграму без згоды карыстальніка, дзе рэкламуеце гэты McAfee. На гэтае пытанне адказу не прагучала. Рэсурс Ars Technica адаслалі LG спіс пытанняў, яны пацвердзілі, што атрымалі гэтае пытанне, але адказ так і не даслалі назад. Апошні цвік ва ўсю гэтую гісторыю. Берг кажа, што рэкламу пачаў бачыць ён і на тых маніторах, якія купіў прыкладна 3 гады таму. То бок здарылася нейкае абнаўленне ва ўсіх гэтых драйвераў, якое ў чэрвені прыляцела на прылады, што спакойна сабе працавалі гадамі. Ты купіў манітор у 2023 годзе,
А рэкламны кантракт да яго дадалі ў 2026 годзе, і калі ты абнавіў драйверы ці нейкае праграмнае забеспячэнне, яны там у сябе абнавілі, то ў цябе вось з'явіцца такая праблемка. LG тут не унікальны злыдзень, гэта той злыдзень, якога злавілі, схапілі за руку і схапілі так даволі гучна. У свой час і Razer, і Logitech, і Asus, і Gigabyte, усе яны ў свой час атрымалі па шапцы і за каўнер за той софт, які прыязджае разам з іх жалезам. Розніца толькі ў тым, што усялякія клавіатуры і мацярынскія платы хаця б маюць нейкае апраўданне для праграмы спадарожніка, там усялякія макрасы, падсветкі, прашыўкі. Манітору кампаньён, як мне падаецца, агулам не патрэбны ўвогуле. Манітор падключаны кабелем да вашага камп'ютара, які фізічна прызначаны перадаваць відэасігнал. І праз гэты кабель да цябе прыехала нейкая прапанова падпіскі. Вар'яцтва. Турбуе больш за ўсё прынцып у сучаснай Windows. Жалеза мае права прывесці з сабою нейкі софт на твой камп'ютар, а ты пра гэта даведаешся па факце, калі магчыма, а магчыма не ўбачыш новы значок у трэі на панелі задач. І гэта будзе не нейкая выпадковая памылка адной нейкай кампаніі, гэта ўжо такая сапраўдная задакументаваная магчымасць цалкам усёй платформы Windows. І пакуль Microsoft не прымусіць вытворцаў паказваць карыстальніку, што менавіта прыязджае разам з драйверам, гэта будзе паўтарацца. Просто наступным разам гэта будзе не нейкі манітор, гэта будзе штосьці іншае, прынтер, роутер, відэакартка. Прылад, якія хочуць палепшыць ваш досвед іх карыстання у вашай хаце значна больш, чым можа падавацца. Так што калі у вас манітор LG, праверце спіс аўтазапуску на сваёй машыне. А калі у вас манітор LG за некалькі тысяч долараў, які паказвае вам рэкламу антывіруса McAfee, магу вас толькі павіншаваць. Вы плацілі за прэміум, а атрымалі нейкую бамжацкую версію з рэкламай. Гэта агулам гучыць максімальна цудоўна, максімальна па-вар'яцку. Вось, пяройдзем да наступнай тэмы. Яна даволі важная, як мне падаецца, калі мы гаворым пра нейкі інтэрнэт без абмежаванняў, таму што зараз інтэрнэт паўсюль так ці інакш спрабуюць абмежаваць, кагосьці не пусціць на нейкія рэсурсы. І была такая паказальнае рашэнне еўрапейскага суда і агулам паказальная гісторыя пра аўтарскае права, якая прывяла да дыскусіі пра тое, ці легальнымі з'яўляюцца в VPN усялякія праграмы, спосабы абыходу з дапамогай VPN нейкіх блакіровак. Вось, усё пачалося з тэксту, які напісала 15гадовая дзяўчынка Ганна Франк, якая пісала яго, напэўна, вы пра яе чулі, дзённік Ганны Франк, якая пісала яго, знаходзячыся на ўсхове на амстэрдамскім гарышчы ў 1944 годзе. І менавіта гэты дзённік вырашыў па сутнасці лёс VPN-правайдераў ва ўсім Еўрасаюзе. Суд Еўрапейскага Саюза пастанавіў, што геаблакаванне нейкага кантэнту ў сеціве – гэта дапушчальная практыка, а правайдеры VPN не адказваюць за тое, што робіць карыстальнік з іх тэхналогіяй, калі такое геаблакаванне абыходзіць. Пачалося ўсё з даволі нуднай юрыдычнай драбязы. Аўтарскае права ў Еўропе не нейкае уніфікаванае, тэрміны яго аховы ў розных краінах розныя, і дзённік Ганны Франк, запіскі яўрэйскай дзяўчынкі, якія яна рабіла падчас нацысцкай акупацыі Нідерландаў. Карацей, вось гэтыя запіскі ў Бельгіі, ды яшчэ прыкладна у 60 краінах свету, даўно перайшлі ў грамадскі набытак. Час іх аховы аўтарскіх правоў ён завяршыўся. Але у Нідерландах, дзе дзённік і быў напісаны, часткі рукапісаў застаюцца да гэтай пары пад аховай аж да 2037 года. Той самы тэкст, той самы кантынент, тая самая, карацей, частка Еўразіі, але розніца ў значныя 12 гадоў, і розніца ўсяго ў адну мяжу паміж Бельгіяй і паміж Нідерландамі.
У 2021 годзе бельгійскія і нідэрландскія навуковыя установы выклалі ў сетку бясплатнае навуковае выданне рукапісаў Ганны Франк. Сайты размясцілі ў Бельгіі фізічна, дзе гэта абсалютна законна, а нідэрландскім наведвальнікам паставілі геаблок. Тэхналогію, якая глядзіць на ваш IP-адрас, вызначае краіну, з якой вы заходзіце, і не пускае на старонку, калі вы заходзіце не з той краіны, з якой патрэбна. У гэтым выпадку гэта былі Нідерланды. Тут у справу уступіў Н. Фрэнкс фонд, гэта базельскі фонд, які знаходзіцца агулам у Швейцарыі, які трымае правы на тэксты Анны Франк. Ён падаў у суд на Н. Франк Стичен, гэта амстэрдамскі фонд, які апякуецца домам-музеем. Дзве арганізацыі з практычна аднолькавай назвай судзяцца адна з адной да самага верху еўрапейскай судовай сістэмы. Аргумент базельцаў просты. Любы школьнік можа паставіць VPN за 3 хвіліны, падмяніць сваё месцазнаходжанне на нейкае бельгійскае. Значыць, ваш геаблок, які вы там у сябе ў Бельгіі паставілі на ваш сайт з архівам дзённікаў Ганны Франк, ён нічога не варты. Значыць, вы фактычна публікуеце ахоўваемы правам тэкст для нідэрландскай публікі. Агулам гэтая пара фондаў судзіцца не першы дзясятак гадоў. Усё пачалося з таго, што амстэрдамскі фонд узнік у 1957 годзе. Цалкам утылітарна ён узнік, каб выратаваць ад зносу будынак, дзе хавалася сям'я Франк. Базельскі фонд Анны Франк яго стварыў у 1963 годзе Отто Франк, бацька Ганны, і з фонду перадалі ўсе аўтарскія правы, а прыбытак ад кніг ішоў на дабрачыннасць. 30 гадоў гэтыя фонды спакойна працавалі разам. Потым у 90-е пасварыліся ў судзе за тое, хто мае права на само імя Ганны Франк. У 2011 базельцы падалі іск па архіве 25 тысячах лістоў дакументаў і здымкаў, якія пазычылі амстэрдамцам у 2007 годзе і раптам запатрабавалі назад, каб адкрыць музей сям'і ў Франкфурце. Суд вырашыў, што вяртаць гэтыя дакументы трэба. Амстэрдам тады публічна называў гэта разрывам 30гадовага давер'я, а рыторыка з абодвух бакоў даходзіла да параўнанняў, якія у кантэксце менавіта гэтай гісторыі гучалі, скажем так, мякка недарэчна. Агулам гэта не навуковы факт, але такія пацвярджэння кожнага разу. Любыя спрэчкі ў сеціве ці па-за ім па выніку прыводзяць да таго, што згадваецца ці параўноўваюцца адзін з бакоў, ці ўсе бакі адно аднаго параўноўваюць з Адольфам Гітлерам. Кульмінацыя настала ў 2015 годзе. Ганна Франк загінула ў Берген-Бельзене ў 1945, а еўрапейскае аўтарскае права дзейнічае 70 гадоў пасля смерці аўтара. Значыць, з 1 студзеня 2016 дзённік мусіў стаць агульным здабыткам усяго чалавецтва. За некалькі месяцаў да гэтай даты базельскі фонд ён абвясціў, што ў дзённіка ёсць суаўтар, вось так, Отто Франк, які пасля вайны злучыў дзве Ганніны версіі рукапісу ў адзіны тэкст. Отто памёр у 80-м годзе, значыць, ахова мусіць расцягнуцца да 2050 года. Юрыдычна гэта было агулам вынаходніцтва нейкае, з чалавечага боку пункту гледжання гэта было горш, таму што каб падоўжыць правы, трэба агулам даводзіць, што дзённік дзяўчынкі не зусім належыць гэтай дзяўчынцы, а пры тым, што сам Отто Франк у сваёй прадмове да першага выдання гэтай гісторыі ён настойваў роўна на адваротным. Юрысты і даследчыкі назвалі ўсю гэтую сітуацыю такім капірайт-фродам і агулам непрыгожай сітуацыі. У Нідерландах, дарэчы, працуе яшчэ адна зусім іншая падстава. Ёсць яшчэ адзін закон, стары закон 1912 года, які даваў пасмяротна апублікаваным творам 50 гадоў ад даты публікацыі, а поўная версія рукапісаў упершыню Ганны Франк выйшлі ў 1986 годзе.
Адсюль і вось гэтая дата, якую казаў на пачатку пра 2037. Карацей, там юрыдычных спрэчак вакол усіх гэтых фондаў хапае. Вернемся да таго, што атрымалася. Вось гэты амстэрдамскі інстытут, які апублікаваў з дапамогай бельгійскіх калегаў у Бельгіі фонды з усімі тэкстамі, дакументамі, здымкамі, што тычыцца Анны Франк. І базельскі фонд адразу запатрабаваў гэта ўсё выдаліць. 1 лютага 2022 года амстэрдамскі суд стаў на бок навукоўцаў, потым была апеляцыя, потым быў вярхоўны суд у Нідерландах. І вось такім чынам спрэчка пра дзённік даехала да Люксембурга і ператварылася ў справу агулам пра законнасць VPN. Вярхоўны суд Нідерландаў агулам сам вырашаць канчаткова ставіць нейкую кропку ва ўсім гэтым не наважыўся. Ён адправіў гэта ўсё ў Люксембург, у еўрапейскі вышэйшы суд, і адправіў туды 3 пытанні. Гэта завецца так, як это завецца, трэба знайсці ў мяне. Тут было запісана прэюдыцыяльны запыт, то бок, калі нацыянальны суд просіць у еўрапейскага растлумачыць, як наогул трэба ў такім выпадку чытаць закон. У студзені генеральны адвакат Атанасіас Рантас даў сваю выснову па гэтай справе. У ліпені другая палата суда вынесла рашэнне, і абскарджанню яно зараз не падлягае. Агулам, як гучыць адказ гэтага суда, сама па сабе магчымасць абыходу не робіць меры геаблакавання неэфектыўнымі. Ключавое юрыдычнае паняцце тут паведамлення для публікі. Калі вы адрасуеце твор публіцы пэўнай краіны, вам патрэбны на гэта дазвол праваўладальніка. Але калі вы гэтую краіну сумленна адрэзалі сучаснымі тэхнічнымі сродкамі, то юрыдычна вы ёй нічога не паведамляеце гэтай публіцы ў гэтай краіне. І тыя, хто нейкім чынам пралез праз тунэль у гэтую публіку патрапіў, яны ў гэтую публіку не залічваюцца. Пры гэтым суд паставіў умову, блакаванне мусіць быць насамрэч на ўзроўні сучасных тэхналогій. Калі ваш геаблок гэта проста галачка пра тое, што пацвердзіце, што вы не з Нідерландаў, то гэта не абарона, а такая сістэма даверу, на якім гэта не трымаецца, гэта ўся гісторыя. Яна роўна такая ж надзейная, як у выпадку з усялякімі галачкамі «Мне ўжо 18» на сайтах з віном, з блэкджэкам, з курцізанкамі. Такое не залічваецца. Другая частка, дзеля якой я навіну агулам і падхапіў, правайдары VPN паводле суда гэтага, яны не даюць карыстальніку доступу да твора, які ахоўваецца аўтарскім правам. І яны не адыгрываюць незаменнай ролі ў публікацыі гэтага твора. То бок, адказнасць застаецца на тым, хто выклаў твор у сетку і не паставіў нармальны замок. Суддзі, карацей, фактычна паставілі VPN-сервісы ў той самы шэраг нейтральных пасярэднікаў, дзе раней у свой час таксама апынуўся YouTube, што тычыцца менавіта аўтарскага права, выкарыстання нейкіх аўтарскіх твораў на YouTube у, скажем так, пераробках. Прыкладна ўсё гэта як з дзвярыма. Калі нехта залез да вас праз вакно. Калі нехта залез да вас праз вакно, вінаваты не завод, які вырабіў гэтую лесвіцу, а менавіта той, хто выкарыстоўваў гэтую лесвіцу, каб пралезці да вас праз вакно. Агулам гэтае рашэнне абавязковае выдаецца для судоў усіх 27 краін ЕС, і яно павінна дзейнічаць адразу. А гэта важна, бо апошнія гады Еўропа ехала якраз у нейкі адваротны бок ад таго, што мы зараз бачым. Францыя паслядоўна расцягвала адказнасць за абарону аўтарскіх правоў уніз па гэтым нейкім ланцугу дастаўкі інтэрнэта да карыстальніка. Спачатку гэта былі проста інтэрнэт-правайдары, потым альтэрнатыўныя ўсялякія DNS-сервісы, кшталту Гугла, кшталту Cloudflare, потым CDN і проксі.
А ў 2025 годзе парыжскі суд ён упершыню назваў VPN-сервісы тэхнічнымі пасярэднікамі і загадаў NordVPN, загадаў Протону, Surfshark, яшчэ кучу усялякіх VPN-правайдераў блакаваць сотні даменаў з пірацкімі трансляцыямі футболу. Сёлета вясной апеляцыя гэтую логіку падтрымала, так што ў Еўропе цяпер складваецца такая даволі дзіўная сітуацыя. Ёсць два вектары адначасова. Люксембургскі высокі еўрапейскі суд кажа, што VPN гэта нейтральны інструмент, а парыжскі у сваю чаргу кажа, што нейтральнасць гэта не значыць бяскарнасць. Дарэчы, юрыдычная справа, што тычыцца дзённіка Ганны Франк, яшчэ не скончаная. Люксембург ён нібыта ўсё патлумачыў, як чытаць патрэбна закон, але канчатковае рашэнне будзе выносіць Нідерландскі вярхоўны суд. Дату пасяджэння яшчэ не прызначылі. А пакуль дзённік, які пісаўся у сховішчы, каб хоць нехта яго калі-небудзь прачытаў, дагэтуль не могуць законна прачытаць у краіне, дзе ён і быў напісаны. Вось такая іранічная гісторыя. Але будзем спадзявацца, што гэтая гісторыя з добрым канцом. Вось, цяпер давайце закранем крыху гульнявой тэматыкі, пагаворам пра Xbox. Пра Xbox 12 гадоў. Microsoft тлумачыла 12, колькі там, не памятаю, карацей, шмат. Тлумачыла нам, што гуляць трэба паўсюль. На кансолі, на камп'ютары, у воблаку, з халадзільніка, калі той, канешне, пацягне. Цяпер падобна, што кампанія абдумвае наступны крок гэтай філасофіі. Гэта гуляць нідзе, апроч кансолі Xbox. Інсайдер з Windows Central сцвярджае, што у Microsoft ёсць нейкія планы наконт таго, як Xbox будзе выглядаць на персанальных камп'ютарах. І гэтыя планы адчыняюць кампаніі вакенца, каб развітацца са Steam'ам. То бок, гульні Xbox'a могуць нібыта ў бліжэйшыя гады знікнуць са Steam'a. Сам гэты інсайдер, ён у гэта не надта верыць, але прычына, з якой такая размова наогул вядзецца, яна агулам, пэўна, значна цікавейшая за самую чутку, што проста Xbox сыходзіць з Steam'a. Пачнём з крыніцы. Гэта Джесс Корден, журналіст Windows Central, чалавек, які пра Xbox ведае дастаткова шмат, які амаль заўсёды гаворыць неяк асцярожна і чые прадказанні спраўджваюцца альбо не спраўджваюцца. Карацей, 50 на 50. У свежым выпуску падкаста Xbox To Podcast ён асцярожнічаў такім чынам. Маўляў, Microsoft мае пэўныя планы наконт сваёй прысутнасці на камп'ютарах. Ён не можа сказаць, якія дакладна, але гэтыя планы даюць кампаніі магчымасць пакінуць, сысці з крамы Valve. І дадаў, што не здзівіцца, калі мы ўбачым сусвет, у якім Microsoft са Steam па выніку сыходзіць. Праз некалькі гадзін, праўда, калі інтэрнэт ужо паспеў згарэць з гэтай чуткі дашчэнту, Корден выйшаў у Twitter і адкаціў сябе назад, заявіў, што я сапраўды моцна сумняюся, што яны на гэта пойдуць. Там надта шмат грошай можна страціць, ад якіх, зразумела, давядзецца адмовіцца. І гэта такі класічны жанр. Спачатку сказаў, потым спалохаўся, потым патлумачыў, што меў на ўвазе насамрэч. Дык вось, каб зразумець, чаму чутка наогул узляцела, трэба паглядзець, у якім стане Xbox у 2026 годзе. Эпоха Філа Спенсера скончылася, а гэта была, калі вы памятаеце, эпоха такіх значных закупак Zenimax, у якую ўваходзіць Bethesda, Minecraft, Activision Blizzard выдалі проста нейкія шалёныя дзесяткі мільярдаў долараў. Незразумела, як іх збіраліся агулам адбіваць гэтыя грошы. Набылі амаль 40 студый. Абяцалі, што кожная прылада цяпер будзе Xbox'ам. Скончылася гэта даволі хуценька, хвалямі звальненняў, зачыненымі студыямі і выручка, якая у справаздачах фінансавых яна асядае на дзесятак процентаў. Яшчэ горш асядае, чым агулам прагназуе кіраўніцтва Xbox'a.
У лютым Спенсер, калі вы памятаеце, абвясціў, што сыходзіць на пенсію пасля 38 гадоў у Microsoft. Сара Бонд, якую ўсе бачылі, наступніца яго, яна таксама з кампаніі сышла. Крэсла атрымала Аша Шарма, якая прыйшла з нядоўга кіравала падраздзяленнем Microsoft па Core AI, і яна агулам ніякага досведу ў гульнявой індустрыі, як у спадчыну ад Рудзі мне дасталася індустрыя. Трэба не забываць гэта выгаворваць менавіта так. Вось, карацей, чалавек, які займаўся у Інстакарце, у Меце дастаўкай прадуктаў, потым займаўся штучным інтэлектам, цяпер будзе вырашаць, дзе будуць па выніку прадавацца Halo і Doom. У красавіку падраздзяленне Microsoft Gaming перайменавалі назад проста ў Xbox, што ў карпаратыўнай мове звычайна азначае, мы ўсё пачынаем нанова і просім не задаваць ніякіх пытанняў пра папярэднія 5 гадоў, якія вы з намі прайшлі. Вось. Планы наконт PC амаль напэўна звязаныя з наступнай кансоллю, якая ходзіць пад кодавай назвай Project Helix. Ідэя ў тым, каб сцерці мяжу паміж кансолю і паміж камп'ютарам. Гэта трэба злучыць кансолютар, камп'юсоль, тым больш, дарэчы, падаваецца. Карацей, будзе нейкая адная коробачка. Хутчэй за ўсё там будуць дзве бібліятэкі. Магчыма, што і Xbox-аўская, і ПК-шная, Microsoft-аўская нейкая будзе таксама. І ўсе нібыта павінны быць шчаслівыя, але эканоміка ва ўсяго гэтага будзе даволі складаная, таму што кансолі традыцыйна прадаюць танней, раней прынамсі так рабілі, прадавалі танней за сабекошт іх вырабу, зараблялі якраз такі на гульнях. Платформа бярэ сабе 30% звычайна з кожнай куплі ў сваёй краме, і гэта насамрэч і ёсць той рухавік, які дазваляе трымаць цану жалеза больш-менш чалавечнай. Але калі Helix гэта фактычна камп'ютар, на які можна паставіць, напрыклад, Steam, ці GOG, ці Epic Game Store, дык 30% Microsoft агулам не пабачыць, калі такое здарыцца. І, магчыма, атрымаецца сітуацыя, якой кампанія прадае вам дарагую жалязяку сабе ў страту, каб вы на ёй куплялі гульні у габена. Гэта хіровая бізнес-мадэль, гэта атрымоўваецца больш такая дабрачыннасць з элементамі нейкага мазахізму. Дадаем сюды тое, што адбываецца з памяццю агулам на рынку. Яна і флэш-накапляльнікі, і аператыўная памяць даражаюць ужо не першы месяц, бо ўсё, што вырабляецца, гэта высмоктваецца сектарам штучнага інтэлекту пад ягоныя дата-цэнтры. Аналітыкі пра нейкія дакладныя лічбы спрачаюцца. Хтосьці кажа, што наступнае пакаленне кансоляў можа каштаваць $600-800. Хтосьці ўпэўнены, што абедзве наступныя кансолі, і PlayStation 6 і Xbox, нейкі там Helix, яны будуць каштаваць больш за €1000. Арыенцір ужо для іх насамрэч ёсць. Гэта Steam-машына ад самой Valve, хтосьці, якая стартанула ад €1039 за даволі сціпленькую версію на 512 гігабайтаў. І яна столькі каштуе менавіта таму, што Valve не збіраецца прадаваць гэта сабе ў мінус, не хоча працаваць у страту. І літаральна на днях прайшоў чарговы раунд падаражэння кансоляў Xbox Series. У Еўропе цяпер цана на S-ку вырасла з €350 да €500, а на X-версію з дыскаводам з мінулых €600 да €800. То бок ужо цяперашняе пакаленне, яно даволі шчыльна падабралася да планкі ў 1000, і улічваючы, што канца і краю дэфіцыту памяці мы з вамі не бачым, і хутчэй за ўсё ён працягнуцца як мінімум як 2 гады, што нам аналітыкі прагназуюць, то я асабіста мала сумняюся, што наступнае пакаленне мы ўбачым, сумняюся ў тым, што мы ўбачым яго па касмічных цэнах. Яно сапраўды будзе па касмічных цэнах. Дык вось, калі ты збіраешся выпусціць найдаражэйшую кансоль за ўсе пакаленні у разгар дэфіцыту памяці,
кожны працэнт з продажаў гульняў раптам пачынае мець для цябе значэнне. Асабліва, калі ты ставіш перад сабой задачу расці неверагоднымі тэмпамі. Там Аша Шарма разаслала тым супрацоўнікам Xbox, якія не патрапілі пад гэтыя масавыя скарачэнні, якія прайшлі на пачатку мінулага месяца, разаслала ліст, дзе апісала асноўныя прыярытэты, якія павінны вярнуць гульнявому падраздзяленню Microsoft, павінны вярнуць моцны рост і вывесці яго ў прыбытак. 4 галоўныя прыярытэты: узмацненне платформы на чале з кансоллю, Core прыярытэт, развіццё гульняў у сусветныя франшызы, контент прыярытэт, ператварэнне Minecraft у платформу для стваральнікаў, Creation. Ім не дае спакою тое, што Roblox ператварыўся ў нейкую гульню ў гульні, дзе дзеці не проста гуляюць у сам Roblox, а гэта пляцоўка для стварэння розных іншых гульняў на аснове таго, што існуе ў Roblox. І 4-ы прынцып — гэта пашырэнне любімых фанатамі светаў, то бок прадаваць нейкія цацачкі, выходзіць у серыялы, у кінцо, зарабляць яшчэ і на гэтым. Мэта агулам за 4 гады да 2030 года дасягнуць паловы шляху да доўгатэрміновай задачы ў 1 мільярд карыстальнікаў пляцоўкі Xbox штодня. Цяпер іх усяго 100 мільёнаў. То бок расці трэба нейкімі дзясяткамі працэнтаў штогод. З такімі цэнамі на кансолі гэта агулам не нейкі рэалістычны план, гэта проста нейкі фанфік па Толкіну, па Гаррі Поттеру. Выбірайце на свой густ. Ёсць яшчэ адна дробязь, што тычыцца Steam. Для Xbox гэта не проста яшчэ нейкая адна вітрына, гэта месца, дзе іх гульні ўвогуле купляюць, сапраўды набываюць. Ідэя, што чалавек з бібліятэкай на 300 гульняў, якія я збіраў 15 гадоў прыкладна, не 15, менш, конечно, 10 дакладна, 12, з сотнямі сяброў, з нейкімі дасягненнямі, з нейкай гульнявой гісторыяй. Цяжка верыцца, што ўсё гэта жыццё гадамі накопленае хтосьці перанясе ў краму Microsoft Store дзеля магчымасці купіць там наступную Forza ці нават вось гэты, як ён завецца, Gears of War, EA, штосьці такое. Хутчэй за ўсё, гэта такая сумнеўная гісторыя. Людзі на гэта не павядуцца, людзі проста не будуць купляць тады такія гульні. Вось, тут няма патрэбы насамрэч гадаць. У нас ёсць ужо прыклады, такія эксперыменты ўжо ставілі ў свой час, тройчы, нават яшчэ больш ставілі ў свой час. Карацей, у 2011 годзе Electronic Arts яны забралі ўсе свае гульні са Steam і пагналі ўсіх ва ўласны Origin. Спачатку Battlefield 3, потым усё астатняе туды пераехала. Вярнуліся праз 8 гадоў у 2019 са Star Wars Jedi Fallen Order. Прычым Origin ўсё роўна трэба было яшчэ ставіць, бо інакш было неяк непрыгожа, што у нас жа ёсць свой лончер. Пазней Origin ўсё ж такі ціха закапалі. Activision так рабіла, заганяла Call of Duty у Battle.net, пажыла там некалькі гадоў і прывалакла Modern Warfare другі назад у Steam. Ubisoft также рабіла, Bethesda таксама рабіла ў іх, калі вы памятаеце, некаторы час быў свой лончер, дзе я, на жаль, быў набыўшы Fallout 76. Гэта была, конечно, вялікая памылка. Ну, добра, не будзем пра памылкі маладосці ўспамінаць. Карацей, нават у Microsoft быў свой уласны ва ўсім гэтым прэцэдэнт. Яны калісьці спрабавалі зрабіць Microsoft Store абавязковым месцам для сваіх гульняў на камп'ютарах. Спроба скончылася тым, што ў 2019 годзе кампанія ціхенька пачала выпускаць свае
гульні на Steam і хутка выявіла, што там іх, аказваецца, купляюць. Дык вось, калі ты плануеш паўтарыць эксперымент, у якім ты сам жа і быў гэтым трусікам падвопытным, карысна, прынамсі, зазірнуць у сваю ўласную гісторыю, успомніць, што было і чаму ты агулам зноў у Steam з'явіўся. Агулам гэтая мітусня ў Microsoft, яна паказальная. Кансольная эканоміка, якая трымалася 40 гадоў, зараз трашчыць па швах. Мадэль пра тое, што прадай жалеза танней, збяры з чужых гульняў болей. Яна працавала, пакуль жалеза сапраўды было танным, а платформа была зачыненай. Цяпер жалеза каштуе як добры камп'ютар. Спачуваю ўсім, у каго няма ні кансолі, хто раней не закупіўся ні кансолю, ні уласным камп'ютарам, таму што гэта жахлівыя цэны. Проста. І адкрытасць, якой Microsoft гандлявала апошняе дзесяцігоддзе, яна як каштоўнасць, яна перастала быць каштоўнасцю і стала агулам цяжарам для гэтай пляцоўкі. Таму вось гэтыя хаатычныя рухі ў розныя бакі выглядае як такія вельмі балючыя спробы курыцы без галавы нейкім чынам збегчы ад сякеры, якая ўжо паспела адсекчы табе галаву. Вось такая непрыемная ў мяне заключэнне па той чутцы пра Xbox гульні, якія могуць пакінуць Steam. На гэтым, пэўна, давайте спынімся. Ужо больш за гадзінку у нас атрымалася. Будзе такі невялічкі выпуск, адзіночны. Будзем чакаць з'яўлення Рудзі у наступным выпуску. Пакуль жа хачу яшчэ раз падзякаваць за падтрымку ўсіх патронаў, усіх спонсараў і асабліва падзякаваць тых, хто заносіць на Патрэоне і на маім асабістым сайце найбольш. Гэта мова.хау, Дмітрый Суднік, Хімік 94, Алексей Гулеў, Алесь, Алексей, Яўген Барановскі, Мармоль, Іван Янчук, Вожык, Георгій Пугачоў, Алексей Адамович, Сергій Мухін, Александр Ціткоў, Алесь Кароза, Влад Саўченко, Александр Кашэўскі, Алексей Гомбаза і Райдер 13. Усім дзякую за вашу падтрымку беларускага контента. Рабіце гэта надалей, мне прыемна і гэта правакуе мяне рабіць больш гэтага контенту. Вось, на гэтым усё. Хутка пачуемся у наступных выпусках Відзіка. Да хуткай сустрэчы. Бывайце.